Калядныя дні ў Брэсце прайшлі пад гукі неміручай класікі і знакам высокага мастацтва. Фестываль «Студзеньскія музычныя вечары» падняў свой занавес у 30 раз. За гэты час на фестывальных сцэнах выступілі каля 70 тысяч удзельнікаў з 36 краін свету. Ну а колькасць слухачоў увогуле не паддаецца падліку. За 30 гадоў многія паспелі пабываць тут не раз і ўсёй душой палюбілі раней незнаёмы горад. На высокі ўзровень фестываль выйшаў даўно. Сёння музычны форум – сапраўдны культурны брэнд абласнога цэнтра. А пачыналася ўсё з энтузіязму педагога і сапраўднага фаната класічнай музыкі Ліліі Батаравай. Я вообще не представляла. Я думала, что я собираю небольшой концерт, придут мало человек, 50-100, и все. А потом это все выросло в такое. И я счастлива, я сегодня вас вижу всех. Спасибо большое. Не адно пакаленне жыхароў Брэсцкай вобласці музычна выхаваў юбілейны фэст. Ён сабраў разам і любімцаў публікі, і новыя імёны. З урачыстым прывітаннем фестывалю ўпершыню выступіў прэзідэнцкі аркестр Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам галоўнага дырыжора Віктара Бабарыкіна. Калектыў прадставіў праграму «Музыка савецкага кіно». Я бы назвал даже не музыка советского кино, а музыка кино, потому что в программе были представлены произведения и Джона Уильямса, то есть это список Шиндлера и его других кинофильмов. Там несколько тем такое избранное из этих кинофильмов прозвучали такие фрагменты. Ну, в основном, конечно, это музыка известная, это музыка Исаака Дунаевского, это Зацепина музыка, это музыка Микаэля Терри-Верди, все, кто писал музыку советским кинофильмам. Нам приятно, что нас пригласили на этот фестиваль, что мы приняли участие. Но по теплоте аплодисментов, которые мы слышали из зала, я так понимаю, что нас приняла брестская публика. Фестывальная публіка ўпершыню пачула ўзыходзячую зорку опернай сцэны з Кітая Галіме Чжу, а вось заслужаная артыстка Украіны, салістка кіеўскага тэатра аперэты Саламія Прыймак ужо даўно стала любіміцай мясцовых прыхільнікаў вакальнага мастацтва. Італьянскі тэнар Дамінга Стасіў упершыню пакарыў брэсцкую публіку ў 2013-м. У гэтым годзе на студзеньскіх вечарах ён у пяты раз. Я прыязджаю на гэты фестываль таму, што запрашаюць. А калі сур'ёзна, то я вельмі палюбіў вашых людзей. Я ўражаны тым, як прымаюць мой рэпертуар у гэтым горадзе. У Італіі ў апошнія 20 гадоў опера губляе папулярнасць, асабліва сярод маладых. А ў вас шмат моладзі ў зале, гэта вельмі прыемна. Брэст – гэта мой другі дом. Першая флейта тэатраў Мілана і Рыма Антонія Амендуні ўжо стаў адным з фестывальных брэндаў. На студзеньскіх вечарах ён ужо 10-ы раз. Канешне, цяпер у мяне ёсць сапраўдны каштоўны сябар Лілія Батарава, дырэктар фестывалю. Акрамя таго, у мяне цяпер наогул шмат сяброў у Беларусі. Беларусы вельмі прыгожыя людзі і да таго ж добра разбіраюцца ў класічнай музыцы. And I love the people in Brest. Je люблю Brest. Юбілейны фэст – гэта паўтысячы удзельнікаў, 5 аркестраў, дзесяткі музыкантаў і вакалістаў з 13 краін свету. І на сцэне, і ў зале, як заўсёды, аншлаг. To bardzo pomocne, ponieważ możemy poznawać nowych ludzi. Гэта вельмі дапамагае адкрываць для сябе новых людзей, новыя стылі і напрамкі. Кожны артыст індывідуальнасць, у кожнага свой асаблівы спосаб выканання. А ўсе разам мы чэрпаем адзін у адным натхненне і ўзбагачаемся. Wzajemnie wspieramy. Мы живем в эпоху массовой культуры, от этого никуда не деться, но в этом всем можно растерять то, что было большой такой наработок культурный. Потому что не секрет, что молодежные массы, в частности, даже иногда не слышали, что это такое оперное пение и что это такое классическая музыка. Потому я считаю, что это очень важное событие, потому что классическая музыка, она бессмертна. Пазнаёміцца не толькі з рознымі імёнамі і манерамі выканання твораў, але і з рознымі напрамкамі сусветнай музыкі. На фестывальнай сцэне джаз прапісаўся не так даўно, але, мяркуючы па рэакцыі залы, трывала і надоўга. Гары Гутман — амерыканец польскага паходжання з беларускімі каранямі. 4 гады таму, дзякуючы фестывалю, ён упершыню ступіў на зямлю, якая нарадзіла яго дзядулю. З той пары адзін з самых папулярных трубачоў сучаснасці разам са сваім квартэтам пастаянны ўдзельнік. Той, хто выступаў перад членамі каралеўскай сям'і ў Лондане і перад прынцэсай Грэйс у Нью-Йорку, спяваў на лепшых сцэнах свету, можа запроста выступіць і ў Брэсце. Студзеньскія вечары гэта паспяхова даказалі на прыкладзе Лорейн Браун, спявачкі соул і джазу з Великабрытаніі. За фартэпіяна Паулюс Андерсон. Літоўскі музыкант прадставіў публіцы «Начны гаспар» французскага кампазітара Марыса Равеля. Гэты цыкл складаюць тры п'есы: «Ундзіна», «Шыбеніца» і «Скарбо». Ён адносіцца да самых тэхнічна цяжкіх твораў за ўсю гісторыю фартэпіяннай музыкі. Это проблема тем, что большинство людей, они не понимают классическую музыку, они ее не знают. Они слушали какие-то маленькие произведения, которые как бы такое не оставляет большое впечатление. Вот поэтому я думаю, что как раз вот такой фестиваль — это очень важно. Молодые люди может прийти послушать и как бы увидеть, что это за музыка, какую музыку мы исполняем. Сімфанічны аркестр Брэсцкага музычнага каледжа пад кіраўніцтвам Людмілы Жабінскай парадаваў слых фестывальнай публікі іспанскім танцам з балета «Лебедзінае возера» Пятра Чайкоўскага. Ад высокага мастацтва да танцаў. Калядны баль акунуў брашчан у атмасферу тых часоў, калі такія імпрэзы былі справай звыклай. Удзельнікі ўпэўнены, баль — гэта не толькі прыгожа, а і карысна, асабліва для падрастаючага пакалення. Если мы как-то утеряем эту традицию или этих балов станет меньше, конечно же, наша жизнь будет беднее, однозначно. Пад гукі вальса, танга, факстрота, кракавяка ад Брэсцкага гарадскога эстрадна-духавога аркестра галатныя кавалеры запрасілі дам у прыгожых сукенках на танец. Появилось новое поколение, и радует то, что вальс, танго, краковяк стал танцевать молодежь. И это радует. Вот. Они ждут этого бала рождественского. И это, понимаете, если раньше приходилось как-то в этом подталкивать все это дело, то сейчас люди сами идут и с большим удовольствием. Нам так не хватает этой спокойствия, духовной подзарядки в наше бурное время. И вот январские вечера, мне кажется, дают именно это. Баль – адна з нешматлікіх магчымасцяў пакрасавацца ва ўбраннях мінулых стагоддзяў. Стварэнне тагачасных вобразаў – адно з захапленняў удзельнікаў аб'яднання «Залатое стагоддзе». Как говорил Пушкин, люблю я бешеную молодость и дам обдуманный наряд. Вот поэтому этой возможностью мы и пользуемся уже, наверное, 10-й год. Полностью скопировать вчерашний день уже невозможно. Ведь это правильно. Но проявлять старание, мудрость в этом вопросе никогда не помешает в жизни. Падчас юбілея нарадзіліся і новыя ідэі. Адна з іх – стварыць канцэрт класічнай музыкі на плошчы Леніна. Спраўдзіцца яны могуць ужо сёлета. День города. Мы сделаем ночной концерт популярной классической музыки, как продолжение вот этих январских музыкальных вечеров. Поэтому фестиваль заставляет думать, фестиваль заставляет нас мыслить креативно и, что очень важно, приучать молодежь к этому замечательному жанру искусства. Завяршыўся музычны калядны тыдзень у Брэсце пад духоўныя спевы ў выкананні нацыянальнага акадэмічнага народнага хора імя Цітовіча пад кіраўніцтвам народнага артыста Міхаіла Дрынеўскага. Вадохрышча, багаяўленне, крышчэнне. Гэты дзень народнага календара азначаў апошні дзень калядаў. А як сёння жыхары вёскі Тэльмы азначаюць гэтае свята, раскажа нам фальклорны калектыў «Сядзінка». Вадохрышчанская куця – час разгулу нячыстай сілы. У любым абліччы намагаецца пракрасціся яна ў хату, а гаспадары, ў сваю чаргу, засцерагаюць жыллё ад нячысцікаў. Выворачивали шубу, выворачивали кожух и клали обязательно у входа. Тогда считалось, что нечистая сила, вона через эти перевертыши не могла забратися в дом. Считалось, нечистую силу отпугивали еще на окнах, на дверях. В каждом уголке с каждой комнаты ставили кресты мелом, углем, а потом их освящали святой водой. Каждый хозяин, побывавший в церкви, должен спешить домой. И если он пришел в церкву первый и окропив, это считалось, что это самый благородный хозяин, самый буде добрый, самый такой урочистый хозяин, тоже отгонял в первую очередь от своей хаты нечистую силу. Это есть до сегодняшнего дня. У палонцы жанчыны бялізну даўно не мыюць, аднак і па сённяшні дзень займацца гэтай справаю імкнуцца пасля свята. В прорубі, де окуналися народ, спочатку опускали крест, і вся нечистая сила вискакувала з цієї прорубі. І ждала того моменту, коли їм можна обратно туди забратися. Поэтому считала, що після водокрещення чим подольше нельзя було йти і стирати в этой лунке белье. Потому что як только грязное белье опускалося в воду, вся нечистая сила пробиралась туди. У цудадзейную моц асвечанай вады верылі з даўніх часоў. Яе давалі выпіць хвораму, апырсквалі садовыя дрэвы, калі яны не плоданасілі, і поле перад сяўбою дзеля ўрадлівасці. Утречком, когда человек встал, он должен немножко выпить сначала этой свяченой воды, а потом уже он уже приступает кушать, потому что он в первую очередь освещает свою душу и действительно, значит, помогает от всего. Вот даже если что-то, говорят, в народе сглазили, вот тоже умыться этой свяченой водой, она тоже людям помогает. Окропляем мы вокруг дома, вокруг сарай, живелу, которая есть у нас дома. Каждого человека. Да, своих родных, детей. З вечара 18 студзеня і да таго часу, пакуль не асвяціць ваду ў вадаёмах, есці не дазвалялася. Гэта час галоднай куці, апошняй у калядна-навагодніх святах. А почему голодна кутя? Потому что нечистые сили не давали наїстися в той день. І теж нечиста сила вибиралася із хати. На вадохрышча рабілі розныя магічныя дзеянні і варажылі на гаспадарчыя справы. Напрыклад, часалі лён, каб цяляты былі такія жа гладкія. Падкідвалі ўверх гарошыны і па колькасці злоўленых выяўлялі, колькі ягнят народзіцца сёлета. Велась веревка, она велась вечером, обматывались ноги, значит, лошадей, коров. Это означало то, что эти живности не будут втикати літом со свого огорода. Поверхностний засохший слой куті віддавався курам. Считалося, що кури тоді не будуть втикати со свого огорода. Існавала шмат прадказанняў пра будучы ураджай і надвор'е. Если був ясний день, ну, это було к неурожаю. Если був пасмурний день, такий дождливий, это означало, що буде много хліба. Говорили як, трещи не втрещи, на водокрещи. Поэтому уже, конечно, морози збивалися. Што цікавіла маладых дзяўчат? Вядома, іх будучы лёс. І хто той таямнічы незнаёмец, які стане суджаным? Брали курицю, приносили до хати, насипали кучками зерна. Вокруг сиділи дівчата, і кожна сипала свою кучку зерна. І которую першу курочка подойде ту кучку клюне, значить, тая дівчина перша піде замуж. Брали воду і тихонько йшли до хати з тією водою. Ставили, брали кубка великого, ложили дві досточки, на досточку замок, замка закривали, а ключа під подушкою. І ночі, який кавалер присниться, значить, твій буде сужений. Дівчата писали записки, імена. Имена там разные всякие имена писали. И вот потом, значит, надо утром рано, еще до восхода солнца, вытащить эту записку. И какое имя попадет, значит, такой у тебя будет муж. Когда девушка ложилась спать, она распускала свои волосы и под подушку ложила расческу. И вот ей должно просниться, какой парень придет ей расчесать эти волосы. Значит, этот ее будет сужденный. Усе, хто варожыў, абавязкова павінны выкупацца. Так змываліся грахі, бо любыя варожбы гэта заўсёды змова з нячыстай сілай. В нашому селі вот так було. У нас не було близько ні речки, ні канави, ніякої, нічого не було у нас. А прийшли з церкви, бежали к колодцу, набирали воды, раздевались там до пояса или как, и обливались этой водой. Як кажуць у народзе, дуй не дуй, не да каляд ідзе, да Вялікадня.